Аліна Коўшык узнагародзіла сваіх супрацоўнікаў медалямі за адданасць беларускай справе і журналістыцы. Я вельмі рад, што вы вырваліся з лукашэнкаўскага канцлагера, што вы перасталі пакутаваць, што вы дышыце паветрам свабоды. І я проста і вам у тым ліку хачу сказаць, што мяне таксама ў свой час узнагародзілі медалём імя Ларысы Геніуш за нязломнасць ад бізнесоўца Мікіты Забугі. І ў параўнанні з невядомымі салдатамі мне добра дапамаглі, як медыйнай асобе. Але калі я пачаў рабіць сваю блогерскую працу і пачаў задаваць нязручныя пытанні нашым лідарам, мяне абвесцілі агентам КДБ, маргіналам і нават не пусцілі на свята дэмакратыі «Новая Беларусь 2005», і мне прыйшлось працаваць на прыступках. А Сярожа Ціхановскі мне крычаў: «Стыдна, Сергей, сорамна». Я просто бачу, што мы будуем тое самае, што было пры Лукашенка. Я там стаяў 2 дні, і все ваши коллеги з Белсата, з нашай Нівы хадзілі каля мяне, бачылі, што мяне не пускаюць, і ніхто не задаў пытанне: а чаму так? То бок, сябры, я таксама сядзел, як і вы, за Беларусь, за дэмакратычныя ценнасці, за гласнасць, за все гэта. І вашыя калегі хадзілі, быццам бы нічога не здарылася. Вось, так што, сябры, спадзяюся, што калі у мяне у наступны раз не пусцяць, то хаця бы вы подойдете і спросите: «Сергей, а что такое?» Я вам расскажу. Ось, окей.